Маякі і вятры. Сучаснасць вырашаць пачала супярэчкі вайною. Змяненне тэхналагічных устояў заўсёды страсеннем, абавязкова крывёю. Свет, як павуціннем, аблытаны ўмела хлуснёю, калі парадыгма сучаснасці стала такою. Супярэчкі, што тохкаюць зараз застоем, прарвуць як вулкан, але выйдуць не лавай, а гноем. Захрома ўнутры да часу да пары. Неразвязаныя вузлы рассякае балюча сякера вайны. Усё, што не падабаецца чуць, чужы наратыў? Чаму ж тады адна за адною краіны, раздзеленыя ўнутры, разбіваюцца, як аб скалы караблі? Адначасова прыборы і маякі падвялі. У штыль насілі каністру, запалкі, фітыль. Пагуляцца не было чым. Суіцыдальныя запрасілі ў госці вятры. Падзьмулі яны. Няскоранага ніхто ніколі нічым не скарыў, а колькі такіх, хто сам сябе загубіў. Зоркі запальваюць, як ліхтары. Іх, як сонца, не здольны ніхто патушыць, пакуль свечка веры ў душы народа гарыць.